У пятніцу Лукашенко сустрэўся з усесветна вядомым евангелістам Фрэнклінам Грэемам. Вось вось чакаецца чарговы візіт Джона Коула ў Менск. Кажуць, што літаральна на днях вельмі чакаем. Вельмі чакаем, ну і што атрымліваецца, што рэжым пазбаўляецца санкцыяў, абменьваючы іх на палітвязняў, ніяк інакш гэта не назавеш. І, канешне, вельмі добра, што людзі выходзяць, мы вельмі чакаем і нашых калегаў і ўсіх іншых. Добра, што выходзяць на волі, але кепска, што рэпрэсіі працягваюцца і рэжым абсалютна не змяняецца. Палітычную сітуацыю ў нашай краіне наступства вось гэтай амерыканскай дыпламаты мы абмяркуем з палітычным аглядальнікам, нашым калегам Віталем Цыганковым. Добрый дзень, Віталю. Привітанне. Віталь, дык што гэта? Это нейкі прарыў, і хто тут як бы перамагае ў гэтай сітуацыі, вось у гэтым абмене санкцыі на людзей, тут вось гэтыя візіты. Это Лукашенко, все ў яго пачалося зноў гэты варушняк міжнародны, альбо рана ему цешыцца, гэта яго як бы вось юзаюць амерыканцы ў сваіх інтарэсах, там можа дэмакратычныя сілы таксама чагосьці дамагаюцца. Хто тут пераможца? Ну, я калі глядзел падчас сустрэчы Лукашэнкі з Грэмам, як ён пачынае расхваліваць, Лукашенко пачынае расхваліваць пратэстантаў беларускіх, як ён іх любіць. А мы ведаем, што ён зрабіў пратэстанта беларускіх. Так, все жыццё это была самая рэпрэсуемая канфесія в Беларусі. І ясна, што Беларусі ёсць абсалютныя прыярытэты дзяржаўны, ідэалагічны праваслаўю расійскаму. А ён тут расхвалівае, якія яны хорошыя, якія яны працавітыя. Я падумаў знакамітую эту фразу: «Жыць захочаш, не так раскарячишься». Вот он раскарячился зараз на Америку, и что загодно. Хутка он не то, что там Кока-Колу любіць, вот пратэстанты уже любіць что загодно. Карацей, конечно, ён схапіл гэтую магчымасць схапіцца за амерыканскія некія інтарэсы, за Трампа, вот такую самую великую, я б сказал, геапалітычную рыбіну, якая ёсць. І калі коротко, вот для чаго ён все гэта робіць, бо мне здаецца, ён адчувае, што вот его стандартнае вечнае апірышча ў выглядзе Расіі, Пуціна, яно ўжо в новай геапалітычнай сітуацыі можа не спрацаваць. То бок ён, як вот правильно все палітолагі пра яго кажуць, палітычная жывёліна сваімі нейкімі інстынктамі, якія, ну, напэўна, уже падсапсаваліся, но яшчэ ёсць. Ён, можа быць, лепш за ўсіх нас адчувае, што бліжэйшыя гады, а можа месяцы там будзе з Расіяй. Не только там в сенсе экономики, а в сенсе вот того, что начинается в связи с войной, в российском громадстве, в российских элитах. Все это жу-жу-жу, что мы ведаем неспроста. То один заявить, то там некая миллионная блогерша заявить, как вот нехорошо у нас в России все отбывается. И он разумеет, что уже это вот опираться только на Россию уже немагчыма. І ён пачынае свой гэты знакаміты геапалітычны шпагат старацца, да, вот раскарячыцца, што называецца, паколькі гэта, ну, не толькі сведчанне яго там цынізма, а сведчанне таго, што ён разумее, што сітуацыя зменіцца, і ён можа застацца без нейкай, ну, скажем, адназначнай абароны з боку Расіі, на якую ён заўсёды разлічвае. Пакуль выглядае на то, што і Расія разлічвае на Лукашэнку, але хацела бы звярнуць увагу на той факт, што вось зараз мы назіраем такі прарыў такой рэлігійнай дыпламатыі, так? Вось то, што прыехаў гэты вядомы вельмі пастар, што была зроблена гэта агромністая фестываль «Надзея», які не быў пазбаўлены пэўных палітычных элементаў. Вось як ты гэта адабраў? Ну, тут так і тое, што супадзенне проста, што гэты Грэм, ён з'яўляецца, ну, знаёмым, нават кажуць, сябрам Джона Коула, пасланніка, который праводзіць эти перамовы. Супадзенне? Ну, я маю на ўвазе... У душках. Да, в тым сэнсе, што асабістыя сувязі, і, ну, як вядома, Коул спытаў просто у беларускага кіравніцтва, вот можа наш славуты Грэм прыехаць? Ты кажуць, конечно, можа. Ну, как, адмовіць чалавеку, который тут все гэта робіць. І, ну, был бы ён, можа быць, іншай канфесіі было бы з іншай, а так атрымала, што ён, ну, самы фактычна вядомы, его бацька был самы вядомы ў свеце пратэстанцкі пастар, ён калісьці прыязджаў яшчэ Савецкі Саюз, то бок, ну, чалавек такога маштаба, скажем, великага і непараўнальнага ў дадзеным выпадку. Так што, ну, Лукашенко тут і прыкінецца, што ён і пратэстантаў абажае ўсё жыццё. У нас все канфесіі жывуць добра і мірна.
Путина и все, что заўгодна, чего не зробишь дзеля дорогих американских гостей. Ну, Лукашенко любит говорить, что он не нахиляется, только он не удокладняет, что он раскорачивается. Между тем, вот до этого фестивалю, до этой надеи, там еще звернула увагу, конечно, риторика Лукашенки про то, что вот такий Трамп хороший, ну, и он апошнім часам вот так говорить. Але таксама еще звернула увагу, як он попросил молиться за яго. Вот это что было? Что это было? Это сведчанне ўзросту, калі галава трасецца, і пора і туды нейкія малітвы скіроўваць. Что гэта было? Ну, ён тут, я все-таки думаю, это, конечно, падрыхтаванасць, пэўна. Ён ведае, ну, что вот у хрысціянаў, там, у евангелістаў, в принципе, у многіх, нават, ну, меншай ступені там, але, ну, это асноўны хрысціянскі пастулат, что трэба молиться за ўладу, якая б она ни была. Христиане тлумачат, что ну, мы молимся нават, каб яна стала на шлях истины. Не тому, что мы молимся за ўладу, что мы любим ўладу, а мы молимся за ўладу тому, что трэба, каб яна звярнулася до Бога, добра ставилась до людей. И Лукашенко гэта вось, ну, вот кажешь ты святару, як-то, а ён скажет, не, я за тебя не буду молиться. Так не может не по-христианску. Да, не по-христианску. Тому ён вот эту зловил как бы ситуацию, но але наколькі мы ведаем, наколькі мы читали в социальных сетках людей, якія были на гэтым фесте, калі Грэм сказал, ну, давайте помолимся, так сказать, за кіраўніка Белоруссии, там была полная тишиня в зале. Может быть, люди молчки молились, а может, при этом говорили молчки те же самые слова, якія в слых Беларуси сегодня нельзя сказать про белорусского. Ну, просил-то в голос молиться. Так что такая была реакция. Ясно, что тут, ну, нават не трэба, ну, скажем, асабістыя нейкія сведчання, трэба просто ведаць, ну, і пратэстантаў беларускіх, і сацыялогію, ну, все яны, безумоўна, ну, скажем, мягко... Не вельмі успрымаюць цяперашняго беларускага дыктатара. Ну, як яе успрымаць, калі яна так нішчыць. Дакладна, і знішчыла не адну царкву. Але мы чакаем візіта, чарговага візіта Кола, і заўсёды гэтыя візіты суправаджаюцца нейкай новай партыі вызваленняў і таксама адменаў санкцый. Вось на твою думку, чалавека, які ўжо столькі гадоў сочыць за ўсімі гэтымі дыпламатычнымі гульнямі, чаго варта чакаць гэтым разам? І, дарэчы, Джон Кол казал таксама нашым калегам-палітвязням, якіх вызваляў, што до конца года будуць вызвалены ўсе палітвязні, хаця мы ведаем, што адных вызваляюць, а другіх сажаюць. Ну, так... В любом выпадку мы все, конечно, хотели бы, чакали гэта, што можна дакладна сказаць, што раз ён прыехаў, прыедзе, то вызвалення будзе. Не было пакуль збоя ў гэтым механізме, то бок бакі рыхтуюцца загадзя, ясна, што зараз там апошнія ідуць удакладненні спісу, ясна, што вызваленні будуць. Другое, кожны раз нам такое пытанне задаюць, ну, палітычным улюдальнікам, а што ну, цяперашняя Америка можа зрабіць, так сказать, для афіцыйнай Беларусі, для афіцыйнага Менску. Ну, в асноўнай, вот зараз мы бачым, ідуць перамовы гульні вакол Калія. Что зрабіць, каб, можа быць, пастаўляць яго там недалёка праз расійскія порты, а бліжэй, ну, перш за ўсё называецца Літва. Там, конечно, уже мы ведаем, адзін з літоўскіх палітыкаў заявіў, што да, Америка цісне на Літву, каб дасягнуць нейкага пагаднення з Беларусю. Разам з тым прэзідэнт Літвы заявіў, што ніякага ціску няма, ну, карацей, там розначытанне ў літоўскіх палітыкаў, але, ну, там ёсць варыянт, што гэты Калій можна неяк прадаць амерыканцам, і ён ужо будзе амерыканскі, а не беларускі. И как бы в Литву уже можно это уже... Завозить американский Калий. Американский. Кто в Литве будет супраць, как бы американский Калий. Белорусские креветки так само. Але я кажу, да, хорошее поравнание. Але я кажу про больш глыбокі. Вот, калі Лукашенко кажа про этот big deal, великую угоду, ясно, что американцы трымаюць, вот перед ім, як ведаеце, это такі, ну, вядомая прыказка, моркаўку, да, перед осликом, вот он бежит за моркаўкой, каб догнать. Вот такой моркаўкой яны трымаюць гэты магчымы прыезд Лукашенкі в США і сустрэчу з Трампом. И як мы думаем, вот тут такой реалистичный, не, он в певном сенсе, конечно, реалистичный, прагматичный, але вот такие моменты признания для него важнее за любые миллиарды. Вот то, что он сустренется с Трампом, все эти санкции, это и миллиарды, ну, накраденыши это и миллиарды. Вот это ему признание, ему самое важное. И тому... Я думаю, калі кажа про big deal, тут нават можа больш, мы, як не задумался, больш, чым только вот нейкія конкретные там Калі, альбо вертанне американской амбасады, можа он хоча заключить нейкую там дамову з Америкой, там, о взаемных там, ну, не веду, гарантиях не нападения, то бок мы на Америку не нападаем, Америка на нашу, мы такой, але... Можа он хоча американские инвестиции, то бок пакуль что вслых не обмаўлялася, то мне здаецца, тут может быть нават трошки больше, чым раней говорил. Лукашенко не будет нападать на США, але при гэтым на
надоечы прэзідэнт Украіны Зеленскі загаварыў пра тое, што магчымы зноўку напад з тэрыторыі Беларусі якраз на тэрыторыю Украіны. Альбо на тэрыторыі краіны Альбо НАТО. іншай краіны НАТО, напрыклад. Гэта Пра што гэта кажа? Ну, про то, что, ну, я тут, может быть, трошки не струю, скажу свой огляд, да, гэтых. Ну, то, что Украине значной части політика, ну, Зеленскому зараз, ось, ну, гэтую тему все-таки трэба, может быть, раздувать трошки больше, чем она реалистична. Я могу згадать, калі у нас еще есть хвилинка, так, что, ну, завсёды то, что Беларусь вот не нападзе, гэта было пэўны момант даволі цяжка гаварыць. Памятаю, у 22-м годзе, калі я вот, ну, выступал с такими меркаваннямі, я адчуваў, і было у нас нават, я уже прыводзіў тут прыклад галасавання на двубое нашай белсатаўскай перадачы, калі два удзельніка, адзін кажа, што Беларусь вступіць в вайну, другі, што Беларусь не вступіць, это было у 22-м годзе. За то, што Беларусь вступіць в вайну, было 80%, то бок это было меркаванне большасці. Но я заўсёды заявлял, што это нереалістычна. Лукашенко разумее, што для яго это палітычная смерць. Ну, полное вступление Беларуси самими войсками на территории Украины в войну. Не представление некого коридора, как зараз робится, а вот такое. И я по-ранейшему, не глядячи на все нагнетание, лечу, что это и так застается. Я в этой... Нема никаких, ну, реалистичных, скажем, даденных менять вот мою эту оценку, не только мою, безумовно, а эту позицию. Не будет Беларусь вступать. То, что, ну, Украина все больше нагнетая, это показывает, прежде за все, что Украина теперь абсолютно не боится Минска. Ранее она вот боялась, это осторожно была позиция, там, с Тихановской не сустракаться, там, Лукашенко не крыўдзіць. Зараз, за апошнія паўгады, все радыкальна змянілася. Па-першае, Украина уже больш моцна себя адчувае и на фронте, и с дапамогай союзников. По-другое, теперь не они боятся, что Лукашенко вступит, теперь уже Лукашенко боится, что Украина там своими дронами ці что-то супраць яго учинить. Ці супраць яго, ці супраць там беларускіх объектов, якія дапамагаюць расейцам вести войну с территории Беларуси. А это и нафтозаводы, это всякие вышки, которые обеспечивают дроны. Мадяр якраз... Так что вот слово Зеленского, ну, як бы кажуть, дрыжы, Лукашенко, дрыжы. Вельмі добра, тым больш, што Зеленскі, падаецца, будзе сустракацца найбліжэйшым часам са Светланай Ціхановскай. Будзем сачыць за гэтым, але патрэбна дачакацца трошкі больш дэталяў гэтага візіта, які рыхтуецца, мы пра гэта ўжо ведаем. Дзякуй вялікі.